Калюн! Пата! Слоня! Лула! Сонечко! Покайо! Хто дзвонить? А, вось і Покайо. Покайо? Сюди? Покайо? Вітаю, Покайо. Вітаю! Ну, Покайо, что думаешь сёння рабіць? Оу, Толькі паглядзі. А ведаеш, што гэта Покайо? А хто-небудзь з вас падкажа Покайо, што гэта? Гэта телефон! Телефон! Ну, Покайо, здаецца, ты спрабуеш зразумець, што ж ён робіць. І што ж такі цікавы прадмет. Дзынь! І завецца ён телефон. А часамі ён выдае гукі, такія... Так, менавіта, вось якія гукі. Дзынь-дзынь. А калі ён пачынае дзынь-дзынькаць, гэта значыць... О, Покайо нешта прыдумаў. Ты куды, Покайо? А цяпер што робіш, Покайо? Зразумела, Покайо. Ты думаеш, што тэлефон хоча з кімсьці паразмаўляць на сваёй дзынь-дзыньскай? Якая файная ідэя! Але, баюся, тэлефон звяртаецца не да іншага дзынь-дзынькальнага прадмета. О, не, здаецца, Покайо засмуціўся. Рана здавацца, Покайо. Падумай, каго ты можаш спытаць. Пата! А вось і Пата. Здаецца, ён якраз сабраўся перакусіць. Выглядае на тое, што Покайо хоча паказаць табе нешта, Пата. Телефон! О, не! О, я думаю, што Пата галодны, а галоднай катцы вельмі складана ўтрымліваць увагу. Бачыш, ён і праўда звоніць, а цяпер ён яшчэ й размаўляе. Ну, а
А чаму не паспрабуеш паслухаць, што ён кажа? Так, ты? Чаму б не? Ну што, пакаё, а ты ведаеш, што казаць у тэлефон, калі ён пазвоніць? Трэба сказаць: «Алё». Алло. Алло. Правільна, малайчына. Для гэтага і патрэбны тэлефон, каб размаўляць з сябрамі, нават калі яны недзе далёка. Але ж цікава, хто там табе звоніць? Хто-небудзь падкажа, пакаё, хто гэта? Гэта слоня. Слоня. Ты здагадаўся, віншуем, пакаё. У слоні вечарынка, таму яна і звоніць. Хіба тэлефон не цудоўны сродак пагаварыць з сябрамі? А, вось дзе вы ўсе. Здаецца, вам разам вельмі весела. Дзякуючы слоні. І тэлефону, вядома. Бывайце, да сустрэчы. Шчыра дзякуем Ніне Гаер, Сергею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Алесі Мірону Яраміру Савановичам, Мацею Маланцы і Яліне Ваяйковым, Віту, Валерыю Мяцельскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.